І адбылося гэта ў брэсцкай школе нумар 31. Менавіта яе вучні, а дакладней 6 Б, сталі пераможцамі спаборніцтва «Пагранічнае селфі», які праводзіла брэсцкая пагрангрупа імя Фелікса Дзяржынскага. Конкурс праходзіў у межах патрыятычнага праекта «Мужнасцю сваёй у бессмяротнасць крочыўшым» да 75-годдзя подзвіга брэсцкіх пагранічнікаў. З 1 красавіка па 25 мая ўсім жадаючым прапанавалі зрабіць селфі, звязаныя з тэмай пагранічнай службы, і даслаць на конкурс. І вось вынік: гран-пры ў 6 Б 31 школы, з тэмай яны знаёмыя добра, таму што вучацца ў класе пагранічнай накіраванасці. Я выбрала этот класс, потому что я часто езжу за границу и всегда вижу, как работают пограничники. Меня это очень интересовало. И сейчас я учусь уже 2 года в этом классе, и мне очень нравится. К нам приезжают пограничники, проводят с нами занятия, стрельба, ну, также собак привозят и показывают их работу. Это очень красиво и сложно. Канікулы ў юных пагранічнікаў абяцаюць быць насычанымі. Увесь чэрвень яны правядуць разам са сваімі шэфамі ў ваенна-спартыўным школьным лагеры. Наперадзе шмат цікавага. Это и посещение подразделений границы 86-й Брестской пограничной группы, знакомство с бытом, службой на границе, знакомство с тем вооружением и техникой, которая сегодня стоит на вооружении в органах пограничной службы. Также мы планируем организовать много интересных военно-спортивных игр, провести военно-полевой выход. Планируем также посетить массу культурных учреждений города Бреста и Брестского района.